16 у Беларусі пра асноўныя на гэты час у кароткім аглядзе навінаў. З вами Юлія Лабанова, вітаю. Краіны-чальцы АБСЕ ініцыявалі запуск мінскага механізму ў дачыненні Беларусі з прычыны сістэматычнага парушэння правоў чалавека. У супольным лісце 35 краінаў чальцоў АБСЕ просяць беларускі бок цягам 10 дзён падаць адказы на пытанні, якія тычацца катаванняў, пераследу крытыкаў улады і падбухторвання да гвалту з боку дзяржаўных медыяў. Пасля публікацыі справаздачы ў межах маскоўскага механізму амаль год таму сітуацыя ў Беларусі пагоршылася. Нашыя дэлегацыі неаднаразова заклікалі беларускія ўлады выканаць рэкамендацыі справаздачы. Леташняя справаздача АБСЕ пра сітуацыю ў Беларусі выявіла масавае і сістэматычнае парушэнне правоў чалавека. Афіцыйнаму Менску далі адпаведныя рэкамендацыі, якіх Беларусь не выканала. Беларусь даўно прызнала Крым расійскім. Пра гэта заявіў кіраўнік камісіі міжнародных справаў Палаты прадстаўнікоў Андрэй Савіных. Рэч у тым, што Крым і дэ-факта, і дэ-юрэ даўно быў прызнаны беларускім бокам расейскім. Адзінае, чаго не было нейкай палітычнай заявы, каб фармалізаваць гэта, скажам так, для расейскай медыйнай прасторы. Гэта палітычная рэальнасць. У Крамлі ж словы дэпутата не палічылі афіцыйным прызнаннем Крыму расейскім. Прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў зазначыў, што афіцыйную пазіцыю вызначае прэзідэнт. Міжнародная супольнасць лічыць Крым часткай Украіны пад акупацыяй Расіі. На акрэсце на 10 жанчын, сярод якіх журналістка Ірына Слаўнікава, працягваюць галадаванне. Ужо былыя арыштанкі распавялі праваабаронцам, што адбываецца ў камеры нумар 15. У камеры, разлічаныя на дзвюх асобаў, трымаюць 10 жанчын. У памяшканні няма чым дыхаць. Да палітычных зняволеных пасадзілі 3 бяздомных жанчын з вошамі. Раздатчыца перастала выдаваць хлеб, 75 грамаў якога маюць даваць двойчы на дзень. 3 разы на дзень у камеры ладзіць ператрус. Падчас аднаго з іх забралі зубныя шчоткі, пракладкі і нават лекі. На просьбу выдаць туалетную паперу працаўнікі ЦІПу прапаноўваюць затрыманым замест яе выкарыстоўваюць сваю вопратку. Намеснік начальніка ЦІПу заявіў, што умовы ўтрымання будуць пагаршацца, каб адвучыць вызваленых пісаць скаргі, і паабяцаў, што зробіць у камеры толькі 7 градусаў цяпла. Адмяніць гарадскія і прыгарадныя рэйсы. На гэты крок мусілі пайсці ўлады Рагачова, прычына рост захваральнасці сярод кіроўцаў. Да прыкладу, у апошнія дні з 35 кіроўцаў 10 не выйшлі на працу праз хваробу. Апошнім часам сярод нашых кіроўцаў, якія закрываюць усе гарадскія, прыгарадныя і міжгароднія маршруты, назіраецца захворванне і на COVID-19, і на іншыя сезонныя хваробы. Таму часам немагчыма цалкам забяспечыць выкананне ўсіх рэйсаў грамадскага транспарту. Хочацца папрасіць прабачэння перад нашымі пасажырамі за нязручнасці, якія прычыняюцца. Адміністрацыя аўтапарку заахвочвае жыхароў Рагачова уладкоўвацца кіроўцамі. Людзей абяцаюць падрыхтаваць і навучыць за кошт прадпрыемства. Беларусь перадасць гуманітарную дапамогу сацыялістычнай рэспубліцы В'етнам. Грошы выдаткуюць з рэспубліканскага бюджэту. З артыкулаў, якім закладзеныя выдаткі пра стыхійных бедствах, аварыях і катастрофах. На дапамогу выдаткуюць больш за 850 тысячаў рублёў. У спісе рэчаў, якія перададуць в'етнамскаму боку, 8 пазіцыяў. Сярод іх рэанімацыйна-хірургічныя маніторы, блокі падачы медыцынскіх газаў, медычныя каталкі, медычныя ложкі з электрапрывадам і камбінезоны. Забяспечыць гэтыя рэчы Міністэрства аховы здароўя, Мінпрам і МНС. Гэтую восенню Беларусь таксама адправіла гуманітарную дапамогу на Кубу, у Таджыкістан і Венесуэлу. Рэпрэсіўная сістэма б'е і па прыхільніках Лукашэнкі, сведчыць новы злеў ініцыятывы «Байпол». На перахопленым запісе тэлефоннай размовы сілавікі абмяркоўваюць, як вызваліць з изолятару на Акрэсціна затрыманага за чырвоныя красоўкі сына менскага чыноўніка. Ситуация. Приходит ко мне Микулич Андрей Владимирович, говорит, позвонил ему врач, там помогал маме его в Минской областной больнице, там хирург высшей категории работает. Говорит, сын учится в колледже связи. Я вышел на улицу в красных кроссовках, его хапанули, ставили на него протокол. Малый в шоке, батька в шоке, там все в шоке. И батька там, да я за президента голосовал, да я, честный, а тут такая ситуация. На гэты момант у мяне ўсё. Наступнае выданне навінаў о 17-й. Да сустрэчы.